адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул уже нямнога, а гэты дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Такога не страчаў ніколі лбая. А калі няма разумніка другого, пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца і ў сцену, бух! У іншага выскачыў бы і дух, а ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным распразвалі, неяк на смех. А каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што ж гэта за дыплом? Баран ні мя, ні вэ. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А ты што ж думала, сястрыца, хіба мне пахваліцца няма чым? Бо заслужыў я свой дыплом, здаецца ж, галавою, і не раўняйся ты са мною. Аб гэтым лепей помаўчы, сказала яму кошка, каб ты быў разумнейшы трошка, ды розумам раскінуць мог авешым, то убачыў бы, што ганарыцца нечым. Бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.